Гэта свята прысвечана перш за ўсё гісторыі пророка Ібрагіма. Гэта таксама біблейскі пророк, который там у Бібліі быў сказаны пад імем Авраам ці Абрам. І галоўныя падзеі яго жыцця якраз адзначаюцца намі ў гэтым свяце ахвярапрынашэння. Вядома, што пророку Ібрагіму Бог аднойчы загадаў прынесці ў ахвяру свайго сына. Ён вырашыў выканаць гэты загад і прынесці гэту ахвяру. І ў апошні момант, калі ўжо там ён занёс нож, Бог яго спыніў і замяніў сына на барана. Ось якраз гэта гісторыя ёсць легла ў аснову гэтага свята. Але тут еще есть вельмі шмат сэнсу акрамя гэтага. Гэта, можна сказаць, першая гісторыя. Тут еще есть то, что мы кажем, вот глядите, вот это пророка Ибрагима, Авраама шануюць не толькі мусульмане, вядома ж, хрысціяне, іудеі. І гэта гаворыць об агульнай сувязі нашай з Богом, хрысціян, іудеяў, мусульман. Мы шануем усіх пророкаў, не толькі, напрыклад, Мухаммада. Авраама, которого мы называем Ибрагим, Мусу, Моисея, Аісу, Ісуса і гэтак далей. Мы таксама лічым, што першым чалавекам і першым пророкам быў Адам. Мы таксама лічым, што Ісус, ён не помер, ён знаходзіцца на небёсах, і мы чакаем яго другога прыходжання. І вось таксама вось на гэтай зямлі, калі мы тут жывем побач і мусульмане, і іудеі, і хрысціяне, гэта вельмі важна в том, што мы шануем адных пророкаў, што мы паважаем адзін аднаго. Мы жывем тут ужо у міры з іншымі людзьмі ўжо шмат гадоў. Ведаеце, часто говорять, калі, напрыклад, са мной знаёмяцца, адкуль вы прыехалі? Я кажу, я прыехаў там з Мінска, чужоўцы гадаваўся. А потым пытаюцца, добра, адкуль бацькі вашы прыехалі? Я кажу, мой бацька з Клеска, маці з Навагрудка. І гэтак далей. Людзі здзіўляюцца, людзі нават не ведаюць гісторыю Беларусі, не ведаюць, што вось мои продкі татары жывуць больш 600 гадоў на Беларусі. Мы разам баранілі, нашы продкі разам баранілі нашу зямлю і пад Грунвальдам і ў іншых войнах. Таму у нас агульная гісторыя, мы адзін народ. І аб гэтым трэба казаць, аб гэтым трэба нагадваць, калі мы знаёмімся і мы гаворым пра іслам у Беларусі. Ёсць, канешне, праблемы ў непаразуменні. Шмат праблем чыста так на бытавым узроўні. Калі людзі не разумеюць, калі лічаць, што ты тут вораг, калі ты тут прыехаў некага забіваць, што-то. І вось часта асацыююць чалавека мусульманіна з нейкім тэрарыстам адразу. Хоць большасць, абсалютная большасць мусульман ніяк не звязана з тэрарызмам. Гэта мірныя людзі, яны аруць зямлю, яны працуюць разам з іншымі і ніякага дачынення да тэрарызму не маюць. А калі ёсць нейкія такія, невялікая колькасць, которая звязана з гэтым, так гэта як капля ў моры, і тэрарысты ёсць не толькі сярод мусульман, але і сярод іншых народаў, сярод хрысціян, ведаю, сярод індуістаў ёсць тэрарысты. Таму нельга звязваць адразу тэрарызм з ісламам. Вось першая праблема. Ёсць іншыя праблемы. Напрыклад, мы неаднойчы ўжо ставілі гэту праблему, напрыклад, фотаграфаванне нашых жанчын на пашпарт у хустцы, хіджабе.
Недзе ў 90-е, пачатак 2000-х гадоў ніякай праблемы не было, і, напрыклад, моя жонка без праблем атрымала пашпарт вось у такім выглядзе. А потым неяк з'явіліся вось эти праблемы, у пашпартных сталах пачалі так адмаўляць у гэтым. І таму зараз ёсць нейкі дыскамфорт, ёсць нейкая праблема кожны раз, калі кожная жанчына да нас звяртаецца, як нам атрымаць пашпарт у такім выглядзе, як мы хацім, як патрабуе наша рэлігія. Яны адказа пакуль няма. І прыходзіцца ісці так, пашпарт трэба, дарэчы, там у жыцці. Прыходзіцца ось ісці. Дарэчы, гэта вот праблема з хусткай. Яна ж, хрысціяне таксама насілі хустку, хрысціянскія жанчыны, напрыклад, да 19 стагоддзя. Напрыклад, вось у Мележа под іх навальніцай ёсць такая, калі яны, дзве жанчыны прыязджаюць у Мінск на нейкі з'езд, сустракаюцца з Чарвяковым, і вось гэта сама сидзяць у гатэлі і размаўляюць, і адна кажа: трэба апрануць хустку, бо мне без хусткі як голая выходзіць на людзей. Вось яны прыехалі з Палесі. Гэта былі 30-е гады уже 20-го стагоддзя. А тое, што тут так змянілася, мы ж не вінаваты, што тут так атрымалася. Шмат будуецца мечеціў, шмат будуецца царквоў, касцёлаў, а калі мы звяртаемся да ўладаў за дазволам пабудаваць мечець, нам даюць адказ, адмаўляюць нам, і нават не абгрунтоўваюць. Нават не абгрунтоўкі. Упаўнаважаны Леонид Павлович Гуляк адмаўляе нам пабудаваць мечець. Напрыклад, у Ляхавічах, з якой мы звярталіся да яго, каб дазвол на выдзяленне зямлі пад будаўніцтва мечеці.